Лето імкліва набліжаецца да завяршэння, а гэта значыць, што ў хуткім часе школьнікі зноў адправяцца ў цікавае і займальнае падарожжа ў краіну ведаў. З асаблівым хваляваннем новага навучальнага года чакаюць будучыя першакласнікі і іх бацькі. На дабрачыннае свята ў актавую залу Рагачоўскага малочна-кансервавага камбіната запрасілі дзяцей, якія праз некалькі дзён упершыню сядуць за школьныя парты. Для іх падрыхтавалі новенькія, яркія і прыгожыя партфелі, напоўненыя самымі неабходнымі школьнымі прыладамі. Подарили карандаши, пенал, клей, кисточка, карандаш, фломастер, тетради. Я буду стараться учиться, носить хорошие оценки и радовать маму. Подобную акцию на Рагачоўскім малочна-кансервавым комбинате упершыню провели у минулым годе. Тады портфели атрымали больше, як 60 детей супрацовников предприемства. Сёння каля 80. Для батьков это значная подтрымка. Это приятно каждой семье, и это очень важно для каждой семьи, потому что собрать ребенка мало того, что одеждой, мало того, что обувью, еще и канцелярией, это подспорье очень большое, замечательно. Задача дарослых падарыць дзецям як мага больш цяпла і клопату, стварыць усе ўмовы, каб яны маглі паспяхова вучыцца. Свае першыя школьныя партфелі першакласнікі атрымалі разам з пажаданнямі поспехаў у вучобе, яркіх уражанняў, добрых сяброў на шляху да ведаў, а яшчэ са шчырым душэўным наказам расці здаровымі і шчаслівымі. Акрамя ўручэння партфеляў, арганізатары таксама прапанавалі насычаную культурна-забаўляльную праграму і паабяцалі зрабіць дабрачынную акцыю штогадовай. Падзержка таким образом наших родителей, наших работников. Это вклад в наше будущее, в развитие предприятия. Надеемся, что то спокойствие, которое мы дарим нашим родителям, перейдет и к нашим детям, и они будут хорошо учиться, оправдают все наши надежды. Дмитрий Котов, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель» з Рагачова.